Чаго найбольш баяцца лукашысты? Таго, што нас з вамі адрознівае ад іх. Таго, за што яны гатовыя нас з вамі забіваць. Абавязваюся не рабіць дзеянняў, якія парушаюць заканадаўства Рэспублікі Беларусь, не дапускаць дэструктыўных праяваў па месцы працы і жыхарства, не ўдзельнічаць у несанкцыянаваных масавых мерапрыемствах і іншых акцыях пратэсту, не ўступаць у экстрэмісцкія і іншыя дэструктыўныя арганізацыі, супольнасці і суполкі, чаты, не аказваць ім садзейнічанне ў іх дзейнасці. Таксама бяру на сябе абавязак не пакідаць у сетцы інтэрнэт каментары негатыўнага, абразлівага для гонару і годнасці зместу на адрас прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, найвышэйшых службовых асобаў, супрацоўнікаў праваахоўных і кантрольных органаў. Не перадаваць інфармацыю пра такіх асобаў на адрас прадстаўнікоў экстрэмісцкіх і іншых фармаванняў, у тым ліку для размяшчэння ў сетцы інтэрнэт. Мне патлумачана, што за ўсё гэта належыць адміністрацыйная і крымінальная адказнасць. У рэдакцыю нашай Нівы трапіла копія гэтага дакумента, які, паводле выдання, цяпер лукашысты змушаюць падпісваць супрацоўнікаў прыватных фірмаў. Папросту нейкая ідэальная клятва раба. Калі цяпер змушаюць падпісваць гэтае лайно прыватнікаў, то бюджэтнікаў, відаць, даўно ўжо змусілі. Калі з вас хтосьці штосьці пра гэта ведае, калі ласка, напішыце ў каментарах. Зрэшты, калі ўлічваць, што ўжо колькі гадоў бюджэтнікаў змушаюць збіраць подпісы за нейкае там чарговага чынушу, альбо ставіць подпісы супраць санкцыяў, альбо маўклівым статкам баранаў ісці на выбарчыя ўчасткі, альбо лукашысцкія акцыі ў масоўку, то пытанне рабства ў бюджэтнай сферы даўно ўжо не пытанне, а рэчаіснасць. Праўда, бюджэтнікі? Ну, але добра, вернемся да сутнасці гэтага дакумента. Людзей змушаюць пісьмова паабяцаць не ўдзельнічаць у акцыях пратэсту, не чытаць навінаў з незалежных медыяў, не глядзець непадкантрольных лукашыстам блогераў, не абражаць пляшывага далбаёба і яго шавак, адным словам, не займацца экстрэмізмам, то бок іншадумствам. І ў мяне пытаннечка, дык а чаго ж тады не паабяцаць, скажам, не красці, альбо не забіваць? Ну няўжо ж экстрэмізм, то бок іншадумства, пастрашней за забойства? Ну а калі пастрашней, то атрымліваецца, што лукашысты гатовыя забіваць, каб не дапусціць іншадумства. І тады зноўку ж пытаннечка, а колькі ж часу спатрэбіцца на тое, каб сённяшнія адзінкавыя забойствы іншадумцаў сталіся масавымі. Ну і па скрыптум. Дык а ці можна наогул не падпісваць тае паперкі? Ці можна не клясціся быць рабом? Ну, вядома ж, можна. Выбар ёсць заўжды. Нават калі у выніку дырэктар фірмы альбо начальнік, баючыся за ўласны лёс, звольніць цябе ад граху падалей. Усё адно выбар быць рабом альбо не быць залежыць выключна ад цябе. Можна і далей усё падпісваць, на ўсё пагаджацца, у тым ліку на тое, каб быць паслухмянай, маўклівай, кармавой базай. А можна нават звальняцца, шукаць іншую працу, альбо ўрэшце з'язджаць за мяжу. Усё адно выбар залежыць выключна ад цябе. Гэта твой уласны выбар, з якім табе і жыць далей. Хтосьці скажа, ну, лёгка табе, канешне, дарога, сядзець там дзесьці за мяжою і разважаць, як нам тут жывецца пад дыктатурай. Так, мне лёгка. Нашмат цяжэй было б рабіць гэта, седзячы у лукашысцкай турме. Я ж абраў свабоду і магчымасць разважаць у голас. Дарэчы, а яшчэ лягчэй было б наогул не разважаць пра ўсё гэта. Ну, бо пад дыктатурай сваё жыццё, а у замежжы сваё. І папросту жыць, як жыве абсалютная большасць і тых, хто застаецца ў краіне, і тых, хто з'ехаў за мяжу. І да каго няма аніякіх прэтэнзій. Ну, бо кожны сам абірае, як яму жыць. Праўда? Вось ты, канкрэтна ты, што абіраеш? Обіцяю не рабіць нічога супраць начальніка майго дарагога.
допускать деструктивных проявов Ani na pracy, ani дома парлавай. Не удельничать у розных протестах. Я не такий, я з іншого теста. Не уступать у шихти екстремістів, слухать стільки загад лукашистів. Я усього тільки раб, мовклівий послухняний раб. Родних хлів і окраїчик хліба, мені нічого болі не треба. Я беру на себе обов'язок не писать президенту образов и товарищам милициантов. Не писать, что яны оккупанты. Обяцаю не быть іншодумцем, обяцаю повзать по струнці, кормовою быть базой иначе. У турме потым горько поплачу. Я усяго тільки раб, мовклівий послухмяний раб. Родних хлів і окраїчик хліба, мені нічого болі не треба. Я усяго тільки раб, мовклівий послухмяний раб. Родних хлів і окраїчик хліба, мені нічого болі не треба.